Які зараз год? Што за дзіўнае недарэчнае пытанне? Мы ж надоечы адсвяткавалі надыход новага 2025 года. Не-не-не, запярэчаць нам звыш за 15 мільёнаў габрэяў. Зараз 5785 год. Бо менавіта столькі гадоў прайшло з моманту стварэння нашага свету. Габрэі, гэтак жа як хрысціяне і мусульмане, вераць у біблейскае паданне пра тое, што Бог стварыў свет за 6 дзён. У першы дзень Бог аддзяліў святло ад цемры. У другі стварыў мора і небасхіл. У трэці сушу і расліны. У чацверты нябёсныя свяцілы. У пяты птушак і рыб. У шосты дзень Бог стварыў жывёлаў і чалавека. Вось з гэтага шостага дня тварэння і варта пачынаць адлік гадоў на думку габрэйскіх мудрацоў. Дарэчы, у сёмы дзень Бог адпачываў. Наконт гэтага дня меркаванні разыходзяцца. Для габрэяў выхадны – гэта субота, для хрысціянаў – нядзеля, а для мусульманаў – пятніца. Вядома ж, навукоўцы сцвярджаюць, што ўсё было зусім не так проста. Але пра тэорыю вялікага выбуху і эвалюцыю мы сёння распавядаць не будзем. Сённяшняя тэма – гэта падзеі, якія розныя народы лічаць выходным пунктам для адліку гадоў. 29 студзеня 1,5 мільярда кітайцаў адзначаць пачатак 4722 года. Яны лічаць гады, пачынаючы з моманту, калі на трон узышоў першы імператар Кітая Цынь Шыхуандзі. Яму прыпісваецца вынаходства сякеры, лодкі і вёслаў, ступкі і таўкачыка, лука і стрэлаў, і нават сукенкі і пантофляў. Таксама лічыцца, што пад ягоным кіраўніцтвам была створаная іерагліфічная пісьменнасць. У будыстаў зараз 2567 год. Іхняе летазлічэнне пачынаецца з адыходу ў нірвану ці прасвятлення іхняга духоўнага настаўніка і заснавальніка будызму Сіддхартхі Гаутамы. У Непале, паўночнай і цэнтральнай Індыі карыстаюцца календаром Викрам Самват. Згодна з гэтым календаром зараз ідзе 2081 год. Ягоны пачатак звязаны з праўленнем імператара Викрамадыт'я, легендарнага і ідэальнага кіраўніка, які абараніў сваю краіну ад заваёўнікаў. Мусульмане пачаткам свайго календара лічаць перасяленне прарока Магамета з Меккі ў Медыну. У Алжыры, Егіпце, Іраку, Ярданіі, Лівіі, Маўрытаніі, Марока, Амане, Пакістане, Саудаўскай Аравіі, Самалі, Тунісе, Аб'яднаных Арабскіх Эміратах і Йемене зараз 1446 год, а ў Іране і Афганістане 1403. Такая розніца звязаная з тым, што большасць мусульманскіх краінаў выкарыстоўвае месячны каляндар. Месяц у месячным календары – гэта цыкл маладзік, поўня, маладзік, які працягваецца каля 29 з паловай дзён. Месячны год складаецца з 12 месячных месяцаў, і ў ім 354 або 355 сутак. А ў Іране і Афганістане выкарыстоўваецца сонечны календар, у якім сонечны год – гэта час, за які зямля здзяйсняе адно абарачэнне вакол сонца. Сонечны год складаецца з 365 ці 366 сутак. У сярэдзіне 19 стагоддзя у Іране ўзнікла самая маладая сусветная рэлігія – бахаі. Ейныя паслядоўнікі, а зараз іх каля 8 мільёнаў,
вераць у адзінства Бога, у адзінства рэлігіяў і ў адзінства ўсяго чалавецтва. Іхняе летазлічэнне пачынаецца з нараджэння іхняга прарока Баха-Улы, і цяпер у іх 181 год. А ў Японіі летазлічэнне пачынаецца зноўку кожны раз, калі на хрызантэмавы трон узыходзіць чарговы імператар. Цяпер ідзе 6-ты год эры Рэйва, з моманту ўзыходжання на трон у 2019 годзе імператара Нарухіта. А чаму мы лічым, што ў нас зараз 2025 год? Гэта даволі заблытаная гісторыя. Мы традыцыйна адлічваем гады ад нараджэння Хрыста ці ад новай эры. Гэтая ідэя была прапанаваная ў 525 годзе рымскім абатам Дыянісіем Малым. Праўда, сучасныя вучоныя лічаць, што ён памыліўся на некалькі гадоў. Да таго ж, у той час у еўрапейцаў адсутнічала паняцце матэматычнага нуля. Таму у нашым календары няма нулявога года. Гэта значыць, што першае стагоддзе ў ім пачынаецца першым і заканчваецца 100-м годам. Божае нараджэнне традыцыйна адзначаецца 25 снежня, а Новы год, па загадзе Юлія Цэзара, пачынаецца 1 студзеня. Але ж гэта яшчэ не ўсе дзіўнасці. У 45 годзе да нашай эры Юлій Цэзар увёў каляндар, які атрымаў назву Юліянскі. У той час астраномы лічылі, што сонечны год доўжыцца прыкладна 365,25 сутак. А ў каляндарным годзе колькасць сутак павінна быць цэлай. Каб вырашыць гэтую супярэчнасць, у юліянскім календары у кожны чацверты год высакосны дабавілі адзін дадатковы дзень. Аднак, калі вымераць працягласць сонечнага года больш дакладна, яна аказваецца крыху меншай. У выніку, калі доўга карыстацца юліянскім календаром, утвараецца розніца паміж сонечным і каляндарным гадамі. Да сярэдзіны 16 стагоддзя яна павялічылася настолькі, што стала немагчымым дакладна разлічваць дату Вялікадня. Папа рымскі Рыгор XIII даручыў астраному Алаізію Лілію распрацаваць новы каляндар. Гэтую працу завяршыў нямецкі матэматык і астраном Хрыстафор Клявій. Новы каляндар, грыгарыянскі, адразу ссунуў на 10 дзён бягучую дату. А высакосным у ім лічыцца год, калі ягоны нумар кратны 400, або кратны 4 і не кратны 100. У 1582 годзе першымі прынялі грыгарыянскі каляндар Гішпанія, Партугалія, Італія і Рэч Паспалітая. Укараненне новага календара ішло даволі марудна. Вялікабрытанія і ейныя паўночна-амерыканскія калоніі перайшлі на новы каляндар толькі ў 1752 годзе. А расійская імперыя працягвала жыць па юліянскім календары аж да 1918 года. Кажуць нават, што менавіта розніца паміж календарамі была прычынаю памылак у дзеяннях аўстрыйскай і расійскай арміяў у 1805 годзе, што прывяло да іхняе паразы пры Аўстерліцы. Беларусь, якая была часткаю Рэчы Паспалітай, жыла па грыгарыянскім календары з моманту ягонага ўвядзення і аж да 1796 года, калі, пасля ўваходжання ў склад расійскай імперыі, юліянскі каляндар быў вернуты згодна з царскім указам. Аднак, ёсць у Беларусі невялікі рэгіён, у якім грыгарыянскае летазлічэнне не перарывалася. Гэта Сапоцкін. Пасля 1795 года гэтае мястэчка і навакольныя вёскі ўвайшлі ў склад Прусіі. Потым,
у герцагства Варшаўскае у 1807 годзе, а з 1815 года у царства польскае, якое працягвала жыць па грыгарыянскім календары, нават знаходзячыся ў складзе расійскай імперыі. Бальшавікі ўвялі грыгарыянскі каляндар у 1918 годзе. У гэты час розніца паміж ім і юліянскім складала ўжо 13 дзён. Аднак расійская праваслаўная царква працягвае выкарыстоўваць юліянскі каляндар і ў наш час. Раство, згодна з гэтым календаром, адзначаецца 7 студзеня, а Новы год у ноч з 13 на 14 студзеня. Гэтым і тлумачыцца такая дзіўная чарада святаў, якія адзначаюцца шмат якімі людзьмі на постсавецкае прасторы. 25 снежня – Раство ці каляды. 31 снежня – 1 студзеня – Новы год. 7 студзеня – яшчэ адно раство. 13-14 студзеня – яшчэ адзін Новы год, які называюць старым Новым годам. Такім чынам, вы можаце, калі пажадаеце, адсвяткаваць Новы год яшчэ раз.